Вітанки, шановні! Ми працягваем нарэшце праходжанне гульні Puzzles for Clef. З таго месца, дзе спыніліся, мінулы раз мы спыніліся на адной галаваломцы, якую я так і не змагла вырашыць тады на стріме. І таксама, як я абяцала ў Blue Sky, на гэтым стрыме вас чакае сюрпрыз. Каб яго ўбачыць, паглядзіце, калі не памыляюся, у ніжні левы куточак чаціку, там вы бачыце пёркі. І гэта пёркі, якія вы можаце атрымліваць падчас прагляду маіх стрымаў, і за іх зможаце атрымліваць падарункі. Пакуль што падарунак, узнагарода за гэтыя пёркі толькі адна. Вы можаце падкрэсліць сваё паведамленне ў чаціку, але яны будуць дадавацца, і прыходзьце на мае стрымы, каб убачыць новыя ўзнагароды. І я абяцаю, вы не пашкадуеце. Тым больш, што многія з вас ужо пыталіся пра іх. Так што, ось так ось. А мы тым часам працягваем. Так, спадзяюся, я вырашу тую галаваломку. Я ўжо паглядзела праходжанне, як яе трэба вырашыць. Вось гэтыя дзверы, дзе патрэбна паставіць у адпаведным парадку вось гэтыя часткі. І вось там сапраўды трэба трэба сабраць кветачку. Вось яна замалявала, Клеф замалявала тут кветачку, і патрэбна гэту кветачку сабраць вось на гэтым узоры. Вось мінулы раз я не дала рады, але ў гэты мусіць быць усё ў парадку. Наколькі я памятаю, вось гэтыя часткі, якіх не хапае, яны мусяць стаяць вось так, адна насупраць адной, а астатнія тады ўжо дазбіраецца, каб яна выглядала як кветка. Зараз паспрабую. Спадзяюся, я ўсё правильно памятаю. Так, значыць, ось і так, мабыць, наадварот. Не, усё правильно. Вось тут ідуць вось гэтыя ноты. І ў мяне пытанне толькі наконт вось гэтай часткі, якая цэлая, таму што яна мусіць скласці гэтую кветку. Скласці кветку-то яна мусіць, але нешта не тое. Так, вось тут жа ідуць ноткі, у сэнсе нотны стан. І трэба астатняе паставіць, каб яно ўсё склалася. Ага, бачу той нотны стан, толькі яго трэба ось сюды перанесці. І, в прынцыпе, ладно. Так. Гэта ж... Можа, гэта трэба перавярнуць. Зараз паспрабую яшчэ раз. Хаця, па-моему, тут якраз атрымліваецца перакуленая кветка. О, нарэшце! Божахна! Вось як яно мусіць выглядаць. То бок, прасцей за ўсё арыентавацца тыя кружочкі, дзе не хапае частак, іх выраўняць, выраўняць, каб яны стаялі вось такім чынам, і апошнія, якія цэлыя, трэба паставіць вось так, як, каб яно стала, пераўтварылася ў кветачку. Што ж, вось, яна, дарэчы, ўжо мінулым разам напісала, што ў дзвярах не хапае некалькіх частак, але я дала рады іх адчыніць, як дзіўна. І вось гэта даволі цікава, што яна гэта напісала з таго, як я здолела яе адчыніць. Так. Не, назад. І цяпер мне трэба ўвайсці. Я ўжо забыла, што ўваход тут іншай кнопкай. Што ж, цяпер нам трэба даследаваць чырвоны пакой і знайсці новыя падказкі. То бок, вось тое, дзе я апынулася, гэта называецца чырвоны пакой.
Цікаво. Так само тут кветочки на фоні Нікі Вовк, зорки і знову, напевно, нотний стан. Тут нотний стан у гэтай гульні складаецца з усяго 4 лініечак. Так, тут да нельга пайсці, узаемадзейнічаць можна толькі з гэтым. І гэта ж трафарэт з малюнкам. І выглядае на тое, што тыя часткі, якія знаходзіла па ўсёй бібліятэцы, пакуль шукала падказкі для вось гэтых дзвярэй з кветкай, цяпер трэба выкарыстаць вось у гэтым шаблоне. Гэта 33, ну ладно. Выглядае, што гэта шыфр з выкарыстаннем шаблона. Цяпер мне трэба знайсці новую кніжку. Што ж... Гэтая кніжка, яна паказвала на шафу... Ну, дакладней не кніжка, а шаблон паказваў на шафу нумар 33. І тут таксама 27. Ну, можна, в прынцыпе, пашукаць там і там. Ну, спачатку пачнем з нумара шафы, а там паглядзім. Дзве новыя згадкі адначасова. Шыфр з шаблонам і нейкі малюнак. Гэта дзве падказкі ці крэс захоўвае папер. Не, гэта дзве падказкі. Давай, Клев. Шафа нумар 33. Хутчэй за ўсё будзе тут. Або прыйдзецца яшчэ спусціцца. 29, 30, 31, 32, 33. Вось гэтая шафа. І... Так. Тут гэта, пэўна, не тое. Таму што тут вось такія сімвалы. Ладно. Мабыць, гэта была падказка, дзе шукаць... Дзе шукаць яшчэ тыя часткі шыфра. Тады можа падысці да шафы нумар 27. 27. Гэта вось яна. Тут таксама такія сімвалы. І што мне з імі рабіць? Мабыць, трэба пагартаць. Вось, тут ёсць такі сімвал яшчэ на старонках. Мабыць, і там быў нейкі сімвал. Гэта шафа нумар 33, старонка нумар 27. Хутчэй за ўсё маецца на ўвазе гэтая. Я забыла, што тут і старонкі пранумараваныя. Ось, 33. Шафа нумар 33, старонка нумар 27. Вось гэтая старонка, і мне трэба нейкім чынам прыкласці гэтую 1, 2, 3, 4. Але тут так много сімвалаў, і калі не прыкласці гэты шаблон, то і не зразумееш. Як жа прыкласці? Окей. Трэба было, напэўна, праглядзець яшчэ і як праходзіць гэты шыфр. Ну, па ідэі, тут мусіць усё быць проста, толькі я не ведаю, як канкрэтна прыкласці гэты трафарэт. Ладно. Так, значыць, малюнок, шафа. Шафу мы знайшлі.
далей гэта ўжо персонажы. Вось трафарет і 3, 1, 2. 1, 2, 3, 4. Судячы па тым, што тут ёсць, мне здаецца, кніга, на якую мусіць паказваць гэты трафарет, яна мусіць быць з нотамі. Ладно. А калі сыграць нешта, што можна сыграць? Не тое. Ось ёсць такая мелодыя. Гэта, пэўна, мусіць быць кніга з нотамі. А калі гэта шафа нумар 27, старонка нумар 33, калі так... Як жа карыстацца гэтай? Ладно. Чорная дракошак, вітаначкі. Так, гэтая труска, яна проста цудоўная, згодная. І агулам гульня, яна проста супермілая, толькі з часам яна робіцца ўсё больш і больш складанай, і вось, напрыклад, зараз я не маю аніякай здагадкі, што мне рабіць далей. Так, мабыць, гэта датычыцца гэтай загадкі. Nine Rivers Cemetery. Ачмурець. Нават вы завіталі. Вітаю, вельмі радая вас бачыць. Дзякуй, што завіталі. Так, гэта тая самая файная украінская гульня, з якой я, калі шчыра, не ведаю, што рабіць. Так, ладно. Окей. І для тых, хто прыйшлі, нагадваю, вы можаце ўбачыць у ніжнім левым куце пёркі для майго канала, і вы іх атрымліваеце за тое, што глядзіце мае стрымы, і на наступным стрыме за іх будуць узнагароды. Пакуль што вы толькі можаце падкрэсліць сваё паведамленне, але ўжо з наступнага стрыма там дададуцца новыя ўзнагароды, і я ўпэўненая, што вы не пашкадуеце. Тым больш, што многія з вас вельмі доўга іх чакалі. І вось нарэшце яны будуць. Так, і што мне рабіць з гэтым трафарэтам? Так, значыць, вернемся да маёй першай здагадкі, што гэта шафа 33, старонка 27. О, Nine Rivers Cemetery адразу скарыстаўся. Так, функцыя карысная. Дарэчы, вось, я бачу, што вы толькі што прыйшлі і ўжо назбіралі 100 пёрак. То бок яны вось так хутка збіраюцца, так? Гэта добра, таму што я якраз планую, каб усе маглі ў любы момант скарыстацца гэтымі функцыямі, якія я дадам. Так, шаблон. Як жа мне яго прыкладваць? Ну, вось, напрыклад, я зараз прыклала, і мне трэба лавіць... Які мне сімвал трэба лавіць, таму што ён, пэўна, не супадае са старонкай. Ну, напрыклад, калі б было адначасова некалькі аднолькавых сімвалаў у тым месцы, куды паказвае шаблон, я б яшчэ зразумела, але тое, што ён паказвае кудысьці і... Ну, вось... А можа, там ёсць некалькі аднолькавых? Ну, вось, напрыклад, першы сімвал, ён будзе недзе вось у ніжнім левым куце, але не зусім там. І дакладна там няма ніякіх аднолькавых сімвалаў, акрамя вось тых, якія ніжэй.
В принципе, можно взять папірку і записати. І від початку дається 300... А, 300 на халяву, потім капають по красі. Все, я зрозуміла. Окей, добре, буду ведать. Тоді, так, на конт символов. Я тоді запишу то, що ловиться, а там походим. Так, другий символ, другий он на версии и на версии. Окей. И есть там нечто однолькове. Ось конкретно там якраз таки знову усі символи різні. Бачу, тільки вон там несколько однолькових. Ну ладно. Хай буде. Чому нельга ось просто прикласти гэты шаблон? Так, 3 у самому низі. Ось як його прикладувати, а? Ось як його прикладувати? Ну, можна потикати наугад. Четвертый. Видите, ось тут буде. Навіть не ведаю. І що з гэтага багацця выбраць, куди показує гэтая клетка? Ладно. Ладно, допустим, такий маленький. Мабуть, яшчэ якісь подказки пошукати, хоча інших подказок я не маю. Мабуть, а що мені може підказати тая... Ну, ось ми минулий раз познайомилися з спадарней, яка читає книжки тут, сидячи в бібліотеці, і, мабуть, їй можна спитати. А тут що? Так, тут некий зачинений уваход, замкнений докладніше. Здається, у реальному житті, коли б отримала таку загадку, то я б одразу ведала, що мені робити. Так, где я згубила закладку? Питається вона, і то вона мені жадає мені допомагати. Ось, у реальному житті воно б все було зрозуміло, але тут ось не здогадаєшся. Так, там занадто темно, ліпше там не читати, сказала Клев. Тридцать 38. А вот аж 33. Тобок ніякої іншої шафи нам не подкинуть. Мабуть, у гэтым покої... У сенсі! Ви що, Ясно. Мне знову придется... Каб яго адчыніць, мне знову придется вырашаць гэтую галаваломку. Ну ладно, я уже один раз вырашила. Вось. О, шикowna. Мабуть, тут яшчэ ёсць нейкія падказкі, хаця наўрад ці. Я ж... А, не. Ух ты! Воўк і страла. Цікаво. Вау. Ну, давайте почитаем эту книжку. Калісьці даўно сусед быў напоўнены цішынёй. Там былі сумны воўк і шчаслівы воўк. Яны жылі побач цягам стагоддзяў. Гэтыя ваўкі сталі блізкімі на працягу дзесяцігоддзяў і вялі свае адасобленыя шляхі цягам стагоддзяў, пакуль яны не спасціглі адзін аднаго цалкам. Іх каханне
расло дзень за днём, і гэтае пачуццё стала такім моцным, што яны не маглі яго ўтрымліваць. Тады шчаслівы воўк пачаў спяваць пра іх пачуцці. Такім чынам з'явіўся ў свеце першы гук, з'явіўся ў цішыні, і цішыні больш не засталося. Шчаслівы воўк спяваў пра шчасце, і шчасце з'явілася ў свеце. Ён спяваў пра каханне, і ў свеце з'явілася каханне. Свет напоўніўся новымі гукамі і новымі эмоцыямі. Сумны воўк атрымліваў асалоду, слухаючы гэтай песні, але заставаўся моўчкі. Ён баяўся, што яго сумныя пачуцці таксама напоўняць гэты свет. Два ваўкі не ведалі, што адна сумная эмоцыя ўжо нарадзілася ў свеце, і гэта была зайздрасць. Аднойчы сумны воўк вярнуўся з палявання, толькі і высветліў, што шчаслівы воўка безжыццёвым на зямлі. Яго грудзі былі працятыя стралой. Зайздрасць незнаёмца разбурыла іх каханне. Тады сумны воўк завыў, і туга нарадзілася ў гэтым свеце. Чырвоныя слёзы паліліся з вачэй воўка. Слёзы з яго правага вока упалі на халодную зямлю і змерзлі ў барфовыя крышталі. І крышталі таксама плакалі. Слёзы з левага вока упалі на зямлю і прараслі барвовымі кветкамі, і кветкі таксама плакалі. І такім чынам з'явілася ў свеце туга. Вау, вельмі прыгожая легенда. Але што мне з ёй рабіць? Мабыць, мне трэба з гэтай легенды вярнуцца да таго матылька, да бібліятэкаркі матылька. Зараз паспрабую. Дарэчы, а чаму тут вось ёсць чатыры месцы для каменьчыкаў, наколькі я зразумела, але гарыць толькі адзін. Ну ладно, зараз высветлім. Ага, вось яна, Міна. Яе ж Міна завуць, калі я правильно памятаю. Ага, захоўвай цішыню ў бібліятэцы. Добра, я зразумела. Так, і што далей? Як прыкласці трафарэт да кнігі? Ось усё было зразумела, калі б я знайшла, як прыкласці да той кнігі трафарэт. Ну ладно, давайте паспрабуем тады адкрыць гэту штуку. І тут, дарэчы, няма нейкіх, дакладней, ёсць толькі 3 з 4 сімвалаў, якія адпавядаюць тым, што я запісала з кнігі. І што цяпер? А можа іх усе актываваць, я не ведаю. Ага, все, я зразумела, гэта сапраўды кніга з трафарэтам, і трэба нейкім чынам гэтыя сімвалы актываваць. Ладно, тады я вярнуся да кнігі. Па ідэі, гэта каб прайсці, трэба, напэўна, зрабіць скриншот кнігі, зрабіць скриншот трафарэта, накласці гэтыя скриншоты адзін на адзін, і тады атрымаецца, што можна будзе ўбачыць нарэшце, на якія сімвалы гэты трафарэт паказвае. Тады так. Што ж, давайте накладзем яшчэ раз. Сторонка 27.
трафарет. Добра, хоць што яна з гэтага боку трафарет показала, а не вось на гэтай старонцы, якая, ну, не тая. Так, першы. Першы гэта... Яно на роўных? Не на роўнай адлегласці. Хутчэй за ўсё тут будзе раз, два сімвал, а тут будзе раз, два, тры. Ну, давайте паспрабуем. Правда, по-мойму, гэтага сімвала там і не было. Ось такі. Ну ладно, я замалюю. А можна зрабіць і скриншоты. Калі не атрымаецца зараз, я тады накладу скриншоты адзін на адзін і пагляджу, якія сімвалы яна паказвае. Другі сімвал, хутчэй за ўсё сіметрычны да гэтага, то бок раз, два, тры. Давайте паспрабуем. Значыць, раз, два, тры, і такі сімвал там, по-мойму, быў. Добра. Трэці. Хутчэй за ўсё тут два сімвала, а тут знізу адзін будзе. Давайте, такі сімвал там таксама быў. Дакладна быў на той панелі. І вось чацвёрты будзе даволі складаны. Ён прыкладна пасярэдзіне, і тут, напэўна, раз... Ну, калі тут было два, то тут будзе тры. Раз, два, тры, і пасярэдзіне. Раз, два, тры, і пасярэдзіне. Па-моему, такі сімвал там таксама быў. Зараз паспрабую. І пасярэдзіне гэта раз, два, тры, чатыры, пяць, шэсць. Скажу, тут радкоў. Раз, два, тры, чатыры, пяць, шэсць, сем, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15. Выдатна. Значыць, 7 радкоў трэба адступіць. Раз, два, тры, чатыры, пяць, шэсць, 7. Ага. Значыць, я той сімвал запісала. Што ж, цяпер паспрабую ввесці тыя, якія я зараз убачыла. І калі не атрымаецца, тады паспрабую са скриншотамі зрабіць гэта. Так, дзе ж тэрміну? Ага. Трэба будзе зараз падняцца. Так, ну давай паспрабуем увесці тое. Ага, значыць, такі сімвал ёсць. Это вось такие. Третий 8 и четвертый 8. И... Ачмурець! Яно спрацавала. Ні халеры сабе. Вау. Але, конечно, было бы куды зручней, калі б яны дазволілі прыкласці гэты трафарет. Вау. Так, яна, значит, дала гэтыя сімвалы, і ўсё, пакуль нічога новага. Што, мне трэба паскакаць па гэтых палічках, каб падняцца... Ах! Каб падняцца вышэй. Куды... Ладно. Ну, галоўнае, што сімвал у мяне цяпер ёсць, так што я магу ўвесці это нанова. Але лепш не падаць наступным разам. Так што яна проста выберацца з бібліятэкі, ці што? Але ж яна магла скарыстацца ліфтам для гэтага? Не. Не. Чаму ты не хочаш скакаць, калі я кажу табе скакаць, Клеф? Давай. Опа. І... Тут таємничий покой. Вау. Даследуйте покой у лифтовой шахте и знайдите новые подкасты. Яшчэ один малюнак ад Крэс. Апошні дапамог мне адамкнуць дзверы. А што наконт гэтага? Хутчэй за ўсё, мне трэба будзе скласці той пазл новы малюнак. І
Так, а новыя падказкі? О, выдатна, я знайшла новую плітку. Яшчэ адна плітка, але ж я ўжо адчыніла гэта. Відаць, мне прыйдзецца скарыстацца ёй, каб яна дапоўніць гэты малюнак, і тады зможа аднавіць вось гэты малюнак, а не кветачку. Добра, так, што яна напісала ў сваім журнале, замалявала малюнак, і яшчэ адна плітка і малюнак. Магчыма, ёсць яшчэ адзін спосаб адчыніць тыя дзверы, але навошта? Ну што ж, спрабуем. Так, цікава, ці ёсць тут яшчэ пакой? Неа. Вось цікава, што яе сястра рабіла вось усе гэтыя загадкі, але адкуль яе былі тэхналогіі або магія, якія дазваляюць рабіць вось такія цуды. Гэта нават не будзе перабольшаннем, так сказаць. І вось чаму скінулася гэты малюнак, таму што яно мелася на ўвазе, што мне трэба будзе новы збіраць. Так, вось гэта, значыць, сонца. Трэба будзе звяртаць увагу на гэтыя промні, то бок тут пункцірны, цэльны, і вось такія аблокі. Добра, прасцей за ўсё будзе сабраць праз промні. Пачынаецца з пункцірнага, то бок хутчэй за ўсё будзе вось так. Нешта збіраю, але сонца не бачу, калі шчыра. Яшчэ разок. Вось такі выгін аблокаў ёсць. І вось тут таксама ёсць прамень. Вось тут пункцірны. Трэба быць уважлівей. Так, хутчэй за ўсё я якраз такі няправільна сабрала гэта. Вось так будзе лепш. Адразу тут сабраўся прамень. Ой, не гэта. Так, по-моему, зараз тут ёсць ужо малюнак, які адпавядае гэтым аблокам навокал. Таму зараз паспрабуем. Ух ты, яна сабралася! Уау! Ох, колькі я маялася з папярэднім малюнкам, гэта проста кашмар. То, што яна зараз збіраецца адносна хутка, гэта вельмі прыемна. І вось, я якраз пыталася пра гэтыя каменьчыкі, загарэўся другі. Дагэтуль гарэў толькі першы, а цяпер гарыць другі. Выдатна. І чамусьці мне здаецца, што калі тут збяруцца чатыры каменьчыкі, яны будуць адпавядаць мелодыі, якую трэба сыграць Клев, каб працягнуць сваё падарожжа. Новы пакой, цяпер Фенікс. Там былі ваўкі, а тут Фенікс. Гэта неверагодна. Адны дзверы вядуць у два асобныя пакоі. Клеп, мне здаецца, што гэтых пакояў не два. Даследуйце чырвоны пакой і знайдзіце новыя падказкі. Ага, тут можна пачытаць кнігу, хутчэй за ўсё гэта наступная частка пра Фенікса, і зараз пачытаем. Незвычайныя дзверы, правда? Але калі ты даведаешся, што прафесар Прасіваль і дзядуля Аксоль распрацоўвалі гэтую падземную бібліятэку, ўсё становіцца зразумела. Я бы была здзіўленая, калі бы гэтае месца было проста звычайнай бібліятэкай. Так, далей ідуць падказкі, трэба знайсці 1, 2, 3, 4, 5, 6 кніжак, і розныя старонкі паказаныя.
Новая песня дапаможа табе знайсці яшчэ адзін маленькі мясцовы сакрэт. Окей, я атрымала новы ліст. Значыць, Клев ужо прынацавала яго ў свой журнал. Яшчэ адна песня, але Крэс не сказала, дзе трэба сыграць. Вось у мяне таксама ўзнікла такое пытанне, дзе трэба сыграць. Ну ладно. Можна просто хадзіць па бібліятэцы і граць яе паўсюль. Ну давайте пачытаем кнігу. Гэта другая частка «Птушка і пёрка». Калісьці даўно у свеце жыў холад. Усе насельнікі свету пакутвалі і паміралі ад холаду. Але нарадзілася птушка з полымя, якое гарэла ўнутры. Яе сэрца было такое гарачае, і яе душа такая вялікая, што агонь вырываўся вонкі, і пёркі птушкі былі ахутаныя жоўтым полымем. Такім чынам у свеце з'явілася цеплыня. Усе жывыя істоты ў свеце былі прыцягнутыя да птушкі у сваім пошуку цеплыні. Душа птушкі была вялікая, але яе цела было маленькае. Птушка не магла сагрэць усіх. Насельнікі свету працягвалі пакутваць і паміраць. Тады птушка пачала раздаваць свае пёркі. Холад заключаў пёркі ў лёдзе, і тады яны станавіліся крышталямі. Але полымя птушкі было мацнейшым. Яно вырывалася вонкі, і крышталі загараліся яе жоўтым полымем. Птушка абляцела ўвесь свет і раздала ўсе свае пёркі. Душа птушкі была вялікай, але цела яе было маленькім. Птушка аддала свае апошняе пёрка, але ўсё яшчэ не магла сагрэць усіх. Насельнікі свету прыцягвалі пакутваць і паміраць. Птушка больш не магла лётаць без сваіх пёрак, таму яна заклікала вецер. І вецер панёс яе вышэй, чым усе аблокі. Душа птушкі была вялікай, і яна гарэла жоўтым полымем, калі птушка зрабіла свой апошні выдых. І такім чынам нарадзілася ў свеце сонца. Вау! Якая прыгожая легенда, просто да мурашак. Вау, прыгожая. Але сумная. Ну і папярэдняя легенда таксама была сумная, але вось гэта яна просто як... Вау. Нібыта... Гэта... Вельмі... Гэта легенда пра ахвяраванне, таму яна яшчэ больш сумная. Так, а цяпер вернемся да ліста, які нам пакінула сестра Клев, Крэс. І тут будзе 1, 2, 3, 4, 5, 6. Значыць, я адразу пазначу, каб не бегаць паўсюль, я пачну ад пачатку і проста буду рухацца далей. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Пачну спачатку, і першая шафа у нас будзе 6. Зараз я пайду да 6 шафы. 6, вось яна. 6 старонка. Старонка 41. Тут будуць проста пазначаныя гэтыя сімвалы. Добра, гэта значыць блакітная нотка. Я адразу пазначу яе колер, таму што колерамі... Так, не туды. Я ўвесь час блытаю, што закрываць кнігі гэта прабелы не дам. Так...
Ну, адразу буду пазначаць колер, таму што будзе прасцей граць. І вось тыя ноты, якія я шукала, ну, дакладней, я іх не шукала намысна, я іх проста знайшла ў папярэднім стрыме, калі намагалася знайсці рашэнне загадкі з дзвярыма і кветкай. Так, цяпер 11-я шафа. Так, 11-я шафа. Ой, полетели. Так. Ось, 11-я шафа. Ну і цяпер нарэшце гэтыя ноткі, якія знайшла, яны прывядуцца. У прынцыпе, старонкі можна і не глядзець, таму што нотка там усё адно будзе адна на кнігу. Так, вось яна таксама блакітная. Гэта значыць пяты сімвал, блакітная нотка. Наступная будзе, так, 25, гэта нейкія вялікія 25-27, і ёсць яшчэ 16-я. Добра, я пайду у 16-ю шафу зараз. Па-мойму, яна нават на гэтай паверсе. Так, вось яна, 16-я шафа. Ух ты, малюнак. Малюнак — гэта ёсць падказка, дзе граць. Гэта апошні сімвал, і яно падказвае, што трэба граць каля вось гэтай карціны. Добра. Што ж, калі б я шукала гэта ўсё па чарзе, то якраз такі вось яна была бы апошняя, і гэта быў бы адказ на тое, дзе граць. Ну вось Клеф якраз кажа, апошнія лічбы паказваюць на старонку з малюнкам. Гэта ж не памылка, правда? Гэты малюнак — гэта частка загадкі. Так, гэта частка загадкі, гэта менавіта тое, дзе трэба граць. Так, а значыць, мая наступная шафа 25-27. 25-27. Ну, вось можна 27-ю паглядзець, якраз міма праходжу. Так, гэта ж 27-я. Выдатна. 27-я, вось, старонка 5. Гэта жоўтая нотка, калі не памыляюся. Так, старонка 5, нумар 4 і жоўтая нотка. Жоўтая. Выдатна. Потым 25-я шафа будзе другой ноткай. Супер. Тая карціна, якую я знайшла, яна, па-моему, была недзе на ніжніх паверхах. Трэба будзе пашукаць. Ось яна. Гэта чырвоная нотка, другая. Чырвоная. І засталася апошняя. Шафа нумар, так, гэта 50, значыць 44, старонка нумар 22, выдатна. 44. Ну, можна не глядзець нумары, проста знаходзіць адпаведныя літары. Так. О, вось яна. Гэта ж 44. Зараз паберу. Так, гэта яна. Старонка 22. Ось, гэта фіолетавая нотка. Ну, ці сіняя. Сіняя. Хай будзе сіняя. І гэта ўсё. І цяпер мне трэба знайсці карціну. Карціна, па-моему, ніжэй будзе. Так, трэба пашукаць, я ж нідзе яе дакладна бачыла. І яшчэ Клеф, калі праўзаемадзейнічае з гэтай карцінай, яна яшчэ пытаецца... Вось яна, маўляў, што за карціна. Па-моему, яна ці не пытаецца, можа, адзін раз пыталася, але вось яна. І так, сыграем. Значыць, блакітная, чырвоная... ладно, зараз лепш запісаць нумар. Значыць, гэта будзе блакітная гэта 3, чырвоная гэта 1, сіняя гэта 4, жоўтая 2 і блакітная 3.
Вось, лепш так граць. Значыць, 3, 1, 4, 2, 3. Вау! Ха! І што яна напісала ў сваім журнале? Вось, яна запісала мелодыю, і апошняя пара нумароў паказвала на карціну, а не на сімвал. Ну што ж, Крэс, ты гатовая залезці ў гэты патаемны ход? Гатовая. Яна знайшла новы малюнак. Гэта выглядае як дождж. І новую частку ад тых дзвярэй. Малюнак. О, яшчэ адзін малюнак ад Крэс. Што ж, яна яго вось замалявала, прамацавала плітку. Яна, конечно, так прикольная. Па ідэі ж гэтая плітка, яна ж аб'ёмная і вагомая, судзячы па тым, ну, па тым, як выглядаюць тыя дзверы. Яе дзвюма рукамі трэба трымаць, а яна вось прымацоўвае яе да старонкі. І яшчэ чамусьці прымацавала бавоўну. Вось то, што яна прымацоўвае розныя раслінкі, калі яна паспявае іх сушыць і прымацоўваць да гэтых старонак. Але тое, як... О, яшчэ і карункі. Тое, як Клев вядзе свой журнал, гэта проста мара тых, хто вядзе Bullet Journal. Так, гэта трэцяя плітка. Цікава, колькі яшчэ пакояў схаваныя за гэтымі дзвярыма. Так, ну што, выходзім? Вяртаемся да дзвярэй і спрабуем сабраць новы малюнак. І там, пэўна, будзе новая кніга з некай легендай. Дарэчы, на гэтым стрыме чамусьці Клев бегае хутчэй, чым звычайна, таму што звычайна яна ў мяне даволі марудна бегае праз тое, што мой комп не такі моцны, як хацелася. Так, яна ўставіла гэтую штуку, і ёй трэба сабраць вось такія аблокі з дажджом. То бок трэба арыентавацца вось на такія лініі і на вертыкальныя кроплі. Напэўна, на кроплі будзе прасцей за ўсё арыентавацца, зрабіць іх вертыкальнымі. Напрыклад, вось тут кропля, бачу, і проста трэба паставіць яе вертыкальна. А вось на гэтай частцы я чамусьці кропляў і не бачу. А не, вон, бачу, унізе кропля, вось цяпер яна ўнізе. Наступная частка. Кроплі. Ага, бачу кроплю, ставлю яе вертыкальна. Ну, гэта аказалася прасцей, вось проста праз кроплі. Опа, сабрала. Клас, ачмырыць! Нават не верыцца, што мінуў раз я не змагла гэта сабраць. І вось, дарэчы, трэці каменьчык загарэўся. І яны ідуць якраз у тым парадку, у якім ідуць званочкі ў Клев, таму, напэўна, яны не адкрываюць ніякай мелодыі, таму што, хутчэй за ўсё, калі б гэта была мелодыя, яны былі бы ў іншым парадку. Так, даследаваць сіні пакой і знайсці новыя падказкі. Тут бачу дзвюх котачак, адна з іх крышталёвая і адна плача. І вон там кніжка яшчэ. Так, новая падказка. Ты заўважыла, кожны пакой за белымі дзвярыма прысвечаны нейкаму сезону. Сезоны граюць важную ролю ў жыцці выспы. Усё праз тое, што 4 тыпы крышталёў, якія здабываліся тут, ўсё праз 4 тыпы крышталёў, якія здабываліся тут на працягу ж многіх дзесяцігоддзяў. Кожны расце ў свой сезон. Аднойчы я паспрабавала высветліць, што ідзе першым, сезон ці крышталі. На жаль, я ніколі не знайшла адказ. Ну, судзячы па тым, што сезоны гэта як бы знешні ўплыў, тое, што адбываецца на планеце ўнутраны, то хутчэй за ўсё першымі будуць сезоны, але я пакуль не ведаю, як пабудаваны сусвет у
у гэтай гульні. І магчыма, якраз такі, калі тут нейкім магічным чынам крышталі ўплываюць на сезон, то можа быць наадварот, але пакуль моя здагадка такая, што сезоны першыя. І так, якраз таксама пакінула новыя нумары 2.39. Окей. Ага, і новая частка вось гэтай штукі. Окей. Новый трафарет. І ключ. Другі ключ ад падземнай бібліятэкі. О, я знайшла такія ж часткі як раней. Я ведаю, што яны ад крэс. Трэба знайсці іншыя часткі. Гэта тыя самыя часткі, якія вось я знаходзіла, калі хадзіла па бібліятэцы. Значыць, у мінулы раз яна мне дала цэлы трафарэт, а цяпер мне трэба будзе яго сабраць. Вось, гэта тыя часткі, якія ў журнале не паказваліся, але вось так, значыць, першага няма сімвала, таму прыйдзецца яшчэ 2 часткі знайсці. А гэта ключ дакладна не ад кніжнай шафы. Што ж ён адмыкае? Што за ўсе тыя дзверы, якія ўнізе я бачыла? Трэба глытнуць вады. Таксама вы, мои гледачы, не забывайце таксама піць ваднічку. Што ж, давайте працягнем. І пачытаю таксама кніжку. Вось сіняя кніжка, котка і ліст. Калісьці даўно у свеце быў дзень, які ахоўвала белая котка. І была ноч у свеце, якую ахоўвала чорная котка. Дзень і ноч ішлі адзін за адным па небе і ніколі не сустракаліся. Белая котка і чорная котка скакалі з воблака на воблака, следуючы за днём і за ноччу, і не ведалі пра існаванне адна адной. Аднойчы белая котка заўважыла сляды іншай коткі, акрамя сваіх уласных. Белая котка зразумела, што была не адна, і перш чым працягнуць свой дзень, белая котка пакінула свой шлях, белая котка пакінула на аблоках ліст. Аднойчы чорная котка заўважыла ліст на воблаку. Чорная котка зразумела, што была не адна, і першым працягнуць свой шлях чорная котка пакінула ліст у адказ на гэтым воблаку. Белая котка і чорная котка абменьваліся лістамі, якія пакідалі адна адной ягады і першыя кроплі дажджу. Яны ніколі не сустракаліся, але яны больш не пачуваліся самотнымі. Лістоў было недастаткова белай котцы. Яна столькі ўсяго хацела напісаць для чорнай коткі, але не існавала патрэбных словаў у свеце. Таму белая котка спынілася і вырашыла пачакаць чорную котку. Дзень разлаваўся на тое, што белая котка яго пакінула. Калі апошні прамень святла знік з неба, белая котка пакрылася лёдам і змерзла назаўсёды. Калі прыйшла ноч, чорная котка знайшла белую котку. Чорная котка плакала і ўсё яе жыццё, усе яе сілы і пачуцці падалі дажджом, слязамі дажджу на сусвет. І такім чынам нарадзіўся дождж у свеце. Чорная котка абняла белую котку,
у першы раз у жыцці, і калі апошняя зорка знікла з неба, чорная котка і яе слёзы былі пакрытыя лёдам і змерзлі назаўсёды. Чорная котка і белая котка заўсёды засталіся ў небе у сваіх абдымках. І такім чынам з'явіўся ў свеце месяц. Божа, на якія прыгожыя легенды. Яны такія сумныя, але такія прыгожыя я не магу. Просто цуд. Дарэчы, ці захоўваюцца яны недзе вось тут у журнале. Тому што было бы файна мець іх з сабой. Не захоўваюцца. Ну ладно, шкада. Просто неимоверная прыгажосць. Так, значыць, у бібліятэцы я часткі трафарэтаў знайшла. І цяпер прыйшоў час спусціцца ўніз, там, дзе былі замкнёныя дзверы, ось, і паспрабаваць іх адамкнуць. Ці ж там гэтыя дзверы вось яны? Ага, ключ іх адамкнуў. Яна нічого не пазначыла ў журнале, але цяпер сюды можна ўвайсці, хутчэй за ўсё тут будуць астатнія часткі трафарэтаў. Вау, а дзе гэта я? Дзе я апынулася? Гэта я выйшла з бібліятэкі, таму што, тут вось расце трава і ўсё такое. Прикольна. Ух, ты ж не халера сабе. Ох ты ж. Ладно. Вось падказка. Дакладней не падказка, а частка трафарэту. У мяне не хапала яшчэ трэці. Так, стоп, тут трэці і тут трэці. І... Што гэта значыць? Мне здаецца, у гэты раз прыйдзецца ўсё ж таки скарыстацца дапамогай скриншотаў. Ладно. І тут яшчэ таямнічы пакой з жэтончыкам. Ладно, сабрала жэтон. Пакуль не уяўляю, для чаго яны мне патрэбны, але на всякі выпадак збіраю. Ладно. Так, тут яшчэ нейкая штука. Ці можна сюды? Не, тут спусціцца нельга. Бачу нейкую вяроўку. Калі за яе пацягнуць... Куды? Гэта ліфт. Яна не знікла, яна выклікала ліфт. Добра, і тады... Так, пакуль я не з'ехала на ліфце, пагляджу, што тут ёсць далей. А тут ёсць вось малюнкі, якія я збірала там. Вось трэці малюнак і чацвёрты малюнак. Вау. Мне здаецца, вось гэтыя штукі звязаныя... Так... Тут трэба абраць, акрамя малюнка, нейкі сімвал. І хутчэй за ўсё яны звязаны з тымі легендамі, што я чытала. Напрыклад, вось тут будзе страла, таму што легенда была пра ваўковую стралу. Тут будзе пёрка, таму што пра птушку і пёрка. Тут будзе ліст, таму што легенда пра котак і лісты. І такім чынам мы запусцім... Так, добра. Як добра, што... запусцім звон. Як добра, што тут стаіць плот, таму што мне была спакуса скокнуць туды і паглядзець, што там ёсць. Так, звон пакуль не запускаецца. І апошнюю частку трафарэта, хутчэй за ўсё, я знайду ось тут, падняўшыся на ліфце. Жэтон. Бачу жэтон, збіраю жэтон. Калі ж будзе тое метро, на якім можна будзе пракаціцца з гэтымі жэтонамі? Тут увайсці нельга, але ёсць апошняя частка трафарэту. Выдатна. Вось апошняя частка. Цяпер я магу перайсці да расшыфроўкі. Так, вось яна.
чаму яна прылепіла сюды марку. Прычым марку, судзячы па ўсім, адлеплены ўжо ад ліста. Ну, судзячы па пачатцы. Так. І ў мяне ёсць 1, 2, 2, 3, 3, 5, 5, 4, 4. Так, а дзе 1? Чаму 1? Толькі одна. Цікава, чаму тут некалькі... Чаму тут некалькі аднолькавых нумароў? Ну, ладно. Трафарэт быў сабраны і гатовы да дэшыфроўкі. Окей. Трафарэты сабраны, але я пахаджу тут яшчэ вакол, мабыць, знайду яшчэ якісь падказкі, таму што... Хаця, хутчэй за ўсё, якраз такі справа ў тых нумарах, якія мне падкінула, ну, якія падкінула сястрычка, і такім чынам я па той кнізе якраз такі. Опа! Якая мне чуйка на патаемныя пакоі. Так вось, у той кнізе будзе яно. А тут што? О, механічная птушка. Ну што яна мне? Не уяўляю, але няхай будзе. Зараз спрабую падняцца па гэтых прыступках, куды яны мяне прывядуць. О, тут яшчэ дзве патаемныя прыступкі і крышталік. А як яго ўзяць? А тут столькі крышталяў такіх вось раскідана, але пакуль што я не змагла ніводную з іх падабраць. Ага, цяпер я магу толькі спусціцца. Ну ладно, тады вяртаюся ў бібліятэку і паспрабую знайсці тую кнігу, якая была пазначана ў лісце. Ну што ж, раз ужо гэтыя загадкі нармальна так пайшлі, я спадзяюся, што сёння мы зможам актываваць гэты звон, вось які я знайшла. Так, якая там кніга, дарэчы? Вось 2.39. Окей. А, 39. Шафа 2, сторонка 39. Шафа 2. Сторонка 39. Высіла. І... Так. Мабуть, реально скористатися скріншотами. Так, тоді роблю скріншот гэты. Скріншот гэты. І... зараз тоді паспрабую їх сумістити. Тому що тут уже даволі, ну, больш складаний трафарет, і мені здається, буде прасцей якраз таки, ну, зробити ось так. Так, я сподіваюся, мой комп'ютер витримає одночасову гульню, стрим і фотошоп. Хоча в мене фотошоп далеко не пошної версії, але сподіваюся, мой комп витримає. Давай, тримайся, тримайся. Ну, конечно, загружается, и он долго. Так, выдатно. И теперь трафарет. Открыть. Ну, он, конечно, тормозит зараз, але хотя бы открылся.
Хедхампер, вітанкі. Добрый вечар. Выходныя праходзяць нядрэнна. Ось, як твае справы? Раскажы. Так, ага, тормозить, конечно, жудасна. Цяпер памяншаю непразрыстасць. Непразрыстасць памяншаю. І гэты трафарэт сапраўды паказвае на пэўныя сімвалы. Зараз я іх пазапісваю. Так, 1. Дарэчы, вось цікава. Ён паказвае на розныя сімвалы пад аднолькавым нумарам. Так, 1 гэта вось так і вось так. Настрой весёлы, таму ўсё добра. Гэта вельмі прыемна чуць. Гэта заўсёды я вельмі радая, калі на мае стрымы людзі прыходзяць у весёлым настроі. Але я спадзяюся, калі нават прыходзяць не ў вельмі весёлым, то мае стрымы ім настрой паляпшаюць. Ось. Так. Ну, прынамсі, я спадзяюся, што яно так ёсць. Ох, канешне, ў гэтую гульню гуляць без кавалачка паперы пад рукой даволі складана, просто таму што вечна трэба нешта запісваць. Так, 3. Цікава, другі і трэці сімвал, яны, ну, як бы яно паказвае на аднолькавыя сімвалы. Ну, як бы варыянты, але ёсць. Так, ладно, 4. І 4 і 5 таксама супадаюць. О, дзіўна, ладно. 4. Я, напэўна, захаваю туды гэты малюнак. Захаваю. Каб, калі што, мець магчымасць спраўдзіць, калі мне трэба будзе ўвесці нейкі пэўны сімвал, я тады удакладню на гэтым малюнку. Так, гэта і гэта і значыць і 5. Гэты сімвал будзе вось тыя ж самыя сімвалы. Окей. Недавняя помылка, ты сказала, что дозволяе карыстацца асадкай паперы. Вось сапраўды, заўсёды лепш мець побач там ручку ці аловак, ну, тое ж, чым зручней карыстацца. І ну, таму што яны могуць нерадка дапамагчы. Так, усё, комп, табе свабода, табе больш не трэба трымаць фотошоп. Так, добра, я сімвалы запісала, цяпер магу вяртацца да тых дзвярэй. О, Клев пачала марудна бегчы праз тое, што я скарысталася фотошопам, і маяму кампу стала цяжка. Так, спускаюся, і ось, божахна, як яна зараз марудна бег. Клев, давай, ты зможаш, я веру в тебе. О, разогналася трошки. Магчыма, там же была такая сетка. Ось. О, супер, хутка пабегла. І магчыма, якраз таки тут можна выбраць некалькі. 1, значыць, вось гэта. Ось яно, першы сімвал, другі сімвал. Гэта вось такі і вось такі. І трэці таксама. Вось такі, вось такі. І чацвёрты і пяты сімвал, ну і яны адпаведна вось такі. Можна было нават кнігу не шукаць. Всё, цяпер зразумела, чаму іх было, гэта сімвалу было некалькі. Чацвёрты ліст адкрэс. І вось яна, відаць, адразу тут намалявала гэты малюнак, які мне патрэбны, каб зноўку адамкнуць тыя дзверы. Я спадзяюся, ты не думаеш, што
што я выкалупала гэтыя сегменты з белых дзвярэй наўмысна. Яны заўсёды былі трохі гайдаліся, і іх нярэдка даставалі, каб адрамантаваць. Дзядуля заўсёды прызнаваў, што ён дазволіў некалькі недасканаласцей, калі рабіў тыя дзверы, таму што яму не падабаліся тая мешаніна ліній, якія зрабіў майстар Персіваль. Дарослыя заўсёды жартуюць адзін з аднаго зусім як дзеці. І апошняя частка ад гэтых дзвярэй. Гэта мусіць быць апошні пакой. Карыстаючыся метадам выключэння, я мяркую, што ён прысвечаны сезону яркіх начэй. Ух ты, дык у іх розныя назвы для сезонаў, не такія, як у нас. Цікава. Дарэчы, мне вось цікава, ці з'явіўся зараз гэты малюнак каля звана. Ці звон? Ну, каля звона. Вось, значыць, першыя тры ёсць. А апошні не, яшчэ не з'явіўся. Ну, добренька, я павяртаюся адчыняць тыя дзверы, каб малюнак з'явіўся, і пачытаем апошнюю кніжку, і тады зможам нарэшце гэты звон актываваць. Выдатна. Дарэчы, мы вось спусціліся ў падземную бібліятэку, прайшлі прама да самага яе нізу і выйшлі зноўку на вуліцу. І гэта даволі цікава, таму што я ж паглыблялася, але гэта, пэўна, не падземнае царства. Так, добра, яна замалявала гэты малюнак. Так. Какие у меня уже пачынае знікаць голас, і таму я рада, што мы ўжо падыходзім да вырашэння гэтай загадкі. Выглядае на тое, што апошняя частка і, значыць, апошні пакой. Не магу дачакацца пабачыць гэта. Так, малюнак. Ага, месяц, зоркі, вось тыя зоркі, на якія я звярнула увагу з самага пачатку, і, відаць, я тады намагалася сабраць менавіта гэты малюнак. Ну, зоркі мусяць вертыкальна. Што ж, давайте збярэм. Ага, зоркі ўжо бачу стаяць некаторыя так, як трэба. Дакладней, яны ўсе стаяць так, як трэба, а астатнія трэба сабраць. Вось месяц сабраны. Вялікая зорка, напэўна, таксама сабраная. Окей. Клас. Гэта было яшчэ хутчэй, чым папярэдняе. Файна. Гэта радуе, таму што ў мінулы раз якраз таки было складана. Так, даследаваць фіялетавы пакой і знайсці новыя падказкі. Ага, значыць, гэта ўсё ж таки не сіні колер, а фіялетавы. Добра. Ага. Окей. І... Так, тут ёсць нейкія падказкі, але я пакуль не разумею, што за яны. Ладно. Мне чамусьці адкрылася вось на гэтай старонцы. То, што яна дадала ўсе гэтыя часткі. Таму адкрылася кніга. Окей. Добра. Так.
тады перш чым вырашаць загадку, я напэўна спачатку пачытаем кнігу. Вось апошняя кніга. Кніга называецца «Цмок і горы». І, значыць, каля таго звона будзе апошні сімвал — гэта горы. Добра. Калісьці даўно у нябёсах жыў цмок. Ён быў самотны на працягу стагоддзяў. Цмок заўсёды ляцеў наперад у пошуках кагосьці, хто стане яму сябрам. Цмоку было цікава, ці стане сонца яго сябрам, але сонца праспявала свае крылы. Цмоку было цікава, ці стане вецер яго сябрам, але вецер уцёк. Цмоку было цікава, ці стане месяц яго сябрам, але месяц замарозіў свае лапкі. Цмоку было цікава, ці стануць жыхары свету, ці могуць быць жыхары сусвету яго сябрамі. Але яны былі напалоханыя, але цмок напужаў іх, таму яны разбегліся. Тады цмок зрабіў сабе дом на вяршыні найвышэйшай гары, спадзяючыся, што аднойчы жыхары сусвету яго прымуць. Аднойчы дзяўчынка згубілася ў гарах і знайшла цмока на самай вяршыні. Дзяўчынка была вельмі радая знайсці шлях з лесу, што яна забыла напалохацца. Тады цмок спытаў папрасіў дзяўчынку застацца з ім назаўсёды, паабяцаўшы выканаць любое жаданне ў адказ. Дзяўчынка папрасіла, каб ніхто у свеце больш не губляўся. Цмок узмахнуў крыламі, і яго луска раскідалася па ўсім небе ў свеце, пераўтвараючыся ў зіхотлівыя крышталі. І такім чынам нарадзіліся ў свеце зоркі, і ніхто больш не губляўся. Цмок і дзяўчынка жылі разам шмат гадоў, але аднойчы дзяўчынка высветліла, што у яе вёсцы з'явілася хвароба, і маці была на парозе смерці. Дзяўчынка заплакала і папрасіла цмока дазволіць ёй пайсці і пабачыцца з яе маці апошні раз. Дзяўчынка паабяцала цмоку, што яна вернецца, і цмок зноў выканаў яе жаданне. Цмок чакаў дзень, цмок чакаў месяц, цмок чакаў год, каб дзяўчынка вярнулася. Але цмок не ведаў, што хвароба забрала таксама і дзяўчынку, і яна больш ніколі не выканае сваё абяцанне. Але цмок працягнуў сядзець на вяршыні гары і чакаць. Ён не рухаўся на працягу стагоддзяў, таму яго цела пераўтварылася ў зіхатлівы камень, і яго душа заснула вечным сном. І такім чынам у свеце з'явілася вернасць. Вау, якія казкі ачмураюць да дрыжыкаў. Прычым кожная наступная яшчэ больш кранальная, чым папярэдняя. Так, ладно. А цяпер, вяртаючыся да гэтай загадкі, як мне трэба яе вырашаць, я пакуль не ведаю. Так, ладно, давайте пройдемся па парадку гэтых
калі прайсціся па парадку, то ну, напрыклад, пачнем з гэтай першай паперкі, якая на самай верхняй, і чамусьці там пазначаная там пазначана вось, напрыклад, сляза сляза сэрцейка. Іх трэба памяняць месцамі. Всё, я зразумела. Яно мяняецца месцамі і... Ой. Вось так. І мяняю месцамі і нічога. Мне здаецца, я зразумела. Трэба паставіць гэтыя кніжкі ў адпаведным парадку і тады нешта атрымаецца. Окей. І трэба неяк высветліць, як гэта ўсё мусіць. Так, каб усе малюнкі сышліся. Вось якраз я гэта і хацела сказаць. Окей, тады трэба знайсці супадзенне. Супадзенне я бачу толькі пакуль сляза. Па-першае, сляза, па-другое, тут у некаторых малюнках пазначаны край. Напрыклад, вось на трэцяй паперцы, дзе кружачак, квадратик і карона, яны нібыта знаходзяцца вось у ніжнім куце. Можна пачаць яго. Вось, памяняць месцамі. Так, памяняць месцамі з квадратикам. Тут паставіць кружочак. Вось тут паставіць кружочак і тут унізе карону. Вось тут унізе карону. Вось, таму што тут нібыта пазначаны край. Таму што ў астатніх яно, ну, не зусім так выглядае. Але таксама выглядае тое, што ёсць край у другім малюнку. Окей. Пакуль што тут супадае толькі сляза і, у прынцыпе, можна ад гэтага адштурхоўвацца. Калі паставіць слязу вось тут уніз, ось, паставіць слязу ўніз, значыць, тут будзе месяц. Я магу гэта зрабіць, кажа Клев. Так, паставіць слязу ўніз, тут будзе... Тут будзе... Ой, не-не-не-не, не гэта. Вось, гэта, вось гэтая штука будзе. Значыць, сляза, месяц і вось гэтая спіралька. І ад слязы таксама можна адштурхоўвацца, значыць, паставіць сюды сэрцайка. Сюды сэрцайка, а вось сюды маланку. Так. Тады вось гэтая штука. Так, зорка, кветка, хвалі. Але тады не адпавядае ні зорка, ні кветка, ні хвалі. Окей. Так. Цікавая загадка. Сапраўды вельмі класная. А калі паставіць месяц пасярэдзіне, і тады гэта, тады яно будзе вось так, і спіралька будзе тут. Тады адпаведна... не, сляза там не можа быць, таму што патрэбна, каб была яшчэ адна. Была яшчэ адна клетка паміж імі. Плюсик павінен быць знізу. Окей, давайте тады гэта паставім тут. Трохкутнічак тут. І плюсик. Але яно паказвае, што там ёсць побач яшчэ клеткі. Складна. Так, мне здаецца, я зразумела. Яно паказвае, ці ёсць там далей яшчэ клеткі. І тады я перастаўлю гэта тут, таму што яно паказвае, нібыта клетак там няма.
Ось, добре, нехай стоїть тут. І тоді ромбік. Ромбік стане. Ні, ромбік так не стане. А коли? Так, ладно. Вертаю гэта на место. Дай мне еще подумать, каже Клев. Так, и плюсик. Плюсик. Сюда. Цікава загадка. Просто вау. Я под ураженням. Зорку треба опустить ніжей. Ну, в сенсі, ось гэта апошняя. Не супадає. Не супадає. Класная загадка. Просто вау. Моя повага. І я вже перемістила серце, куди не треба. Вось добре бы, конечно, гэтыя штукі раздрукаваць і паспрабаваць іх пасуадносіць. Так, у нас есть 3 шэрагі. Так, 3 шэрагі по 5 клеток. Самыя патрабавальныя будуць тыя, якія, ну, вось маюць па 3 клеткі. А можа наадварот, вось гэтыя, якія я поставила тут, яны паказваюць нібыта клетак там. Так, я іх зараз пераставлю у верхнюю частку, тому што там уже няма клетак. Так, окей, няма клетак. Сляза, месяц і вось гэтыя тут стаяць. Потым над слязой сэрцайка, а тут маланка. Маланка. Потым так. Ясно. Не падыдзе. Не падыдзе. Таму што тут мусіць быць маланка. Так, сляза, значит, зразумела. Сляза мусіць быць унізе, і яна мусіць быць вось тут пасярэдзіне. Усё астатняе мусіць быць выраўнена адносна слязы. Вось. Значыць, ну, таму што іначай проста не хапае месца ўсё астатняе, тое, што адносна слязы, выраўняць. Значыць, сэрцайка, месяц, спіралька. Сэрцайка, месяц, спіралька і маланка, яны таксама адносяць слязы. Так, тады можна гэта, вось я зараз замалюю. Это замалюю, каб, ну, пазначыць тое, што ўжо дакладна на сваіх месцах. Ось, все, выдатна. Так, таму што, ну, сляза, яна была самая патрабавальная да размяшчэння. Цяпер трэба шукаць тое, што... што будзе наступным. Значит, самая ніжняя паперка, там, дзе хвалі, зорачка і кветачка, яны таксама даволі патрабавальныя, таму што яны патрабуюць, каб над імі пасля размяшчэння яшчэ заставалася месца. Значыць, гэта даволі складана, таму што пасля таго, як я ўсё вось гэтае размясціла, месца не той, каб засталося. Ну, вось такое месца, каб можна было паставіць у такім парадку. Застаецца фактычна толькі адно месца, куды іх можна заперці. Гэта калі ігнараваць тое, што над імі мусіць заставацца клеткі,
и просто поднять их на радок мышей. Але гэта ж пэўна пазнака тое, што над імі мусяць даставацца клеткі. Ну ладно. Ладно, пакуль я гэта буду прапушчу, а застаюцца тады другая паперка, там дзе ромбік, трохкутнічак і плюсік, яны змяшчаюцца, ну, толькі одно месца для іх застаецца. Ось. А мабыць, а можа тыя некаторыя паперкі жоўтыя, а некаторыя паперкі сінія. Можа тыя, якія жоўтыя, іх трэба павярнуць? Цікава. Ладно, я паспрабую пакуль нічога не паварочваць, а проста вырашыць, як яно зараз паказана. Так, значыць, я тады расстаўлю тое, што ўжо намалявала. Так, гэта расстаўлена, а застаюцца... Тут будзе стаяць ромбік. Дзе ромбік? Вось ромбік. Тут будзе ромбік. Тут будзе трохкутнік стаіць і плюсік стаіць. Добра. Тады застаецца, калі ігнараваць свабодныя клеткі, застаецца зорачка, хваля і кветачка займаюць сваё месца. Зорачка становіцца вось сюды. Хвалі становіцца сюды, а кветачка вось сюды. І нешта адчынілася. Вау. Окей. Значыць, сапраўды трэба было свабодныя клеткі ігнараваць. Клас? Круто? Я малайчынка. Так, это крыштальны дыск. То бок зараз мы самі паставім гэты дыск і пойдзем запускаць звон. О не, Крэс, я ледзь змагла перамясціць тую вялікую шасцяронку. А цяпер сястра прымушае яе цягнуць гэты вялізны дыск. Окей, так. Нарэшце нешта новае. Яшчэ адна плітка, якая не падыходзіць да дзвярэй. Так, але мы ўжо ведаем, куды яна падыходзіць, таму што мы ўжо наведвалі тое месца. І што ж, запускаем звон. Так, звон. Каб запусціць звон, мне трэба спусціцца ніжэй. Так. О, клеф разагналася, выдатна. Што ж, ура, запускаем звон, і у адпаведнасці з тымі кнігамі, якія мы чыталі, трэба будзе тады паставіць тыя малюнкі. Тут каля кожнага сімвала сезона ёсць кожнага сезона ёсць сімвалы. Зусім як на дзвярах з 4 пакоямі. Можа, яны нешта змяшаюць, што дапаможа мне знайсці правільныя пары. Так, яно змяшчае, мы ўжо гэта кнігу прачыталі. Вось, яна гэта... яна замалявала малюнкі. Мне падабаецца, больш за ўсё мне падабаецца сезон вечных дажджоў. Надвор'е становіцца больш прахалодным, і я нарэшце магу спаць пад тоўстай цёплай коўдрай. Калі тады як гукі дажджу, гэта найлепшая калыханка. Яна яшчэ прымацавала нейкія засушаныя кветачкі, марку, таксама адарваную ад ліста. Што ж, так, тут трэба паставіць горы, таму што гэта гісторыя пра цмока і горы. Так, тут трэба паставіць ліст, таму што гісторыя пра котачак і ліст. Тут трэба паставіць пёркі.
горкі, таму што гісторыя пра птушку і пёркі. Вось, а тут будзе страла. Та-дам! І што яна напісала ў дзённіку? Ага, вось яна проста абвяла патрэбныя сімвалы адпаведнымі колерамі. І што, можна запусціць звон. А вось і новая падказка. Звон званіць. Так, ліст ад Крэс нумар 5. Бібліятэка ўсё яшчэ будуецца і пашыраецца, і кожны год якія калідоры расцягваюцца глыбей пад выспай. Будаўніцтва ніжняга паверха нядаўна спынілася, так як падлога пачала абрынацца ў крышталёвыя шахты. Вось адкуль ідуць тыя крышталі з гэтага цудоўнага месца. Я пакажу табе другую з 4 сезонных мелодый, каб дапамагчы табе спусціцца туды. Яна называецца «Адпаведнасць». Окей. Вось другая з тых мелодый, пра якія пісала Крэс. Мне трэба паспрабаваць яе як мага хутчэй. Ну што ж, давайте паспрабуем. Вось яна яе занесла тут, значыць, фіолетавы, блакітны, блакітны, жоўты. Так, цяпер я ведаю палову з сезонных мелодый. Забаўна уяўляць, як дзедуля Аксоль сядзеў і развучваў гэтай мелодыі зусім як я. Я не магу уявіць яго зялёным, маладым і зялёным. І для мяне ён заўсёды стары і мудры. Так, тут яна прымацавала ліст і ось, выдатна. Значыць, там быў калідор, куды Крэс яшчэ не магла ўвайсці. Так, значыць, хутчэй за ўсё, гэтая мелодыя дазволіць нам запаліць агеньчык. Дарэчы, можна яе, ў прынцыпе, і сыграць. Значыць, фіолетавая, блакітная, блакітная, жоўтая. Фіолетавая, блакітная, блакітная, жоўтая. Так, яна сапраўды запаліла агеньчык. Які мілы маленькі агеньчык. Ён не дае шмат святла, але ты можаш лёгка апячыся. Я мушу паспрабаваць падагрэць какава на ім. Окей, значыць, вось яна запаліла агеньчык, які паступова затухае. Добра, тады паспрабуем увайсці ў той калідор і, напэўна, на уваходзе ў калідор тады спынім сённяшні стрым. Усё ж такі я павырашала даволі багата загадак. Гэта было вельмі крута, што я нарэшце змагла вырашыць тую загадку з дзвярыма, і астатнія загадкі не выклікалі ў мяне такіх праблем. Ой, не тое. Так, агеньчык. І гэты агеньчык таксама можа запаліць свечкі. Што ж, цяпер трэба накіроўвацца ў крышталёвыя шахты. Жэтон. Так, трэба, напэўна, абнавіць агеньчык. Не то. Вось, а то ён паступова патухае. Таксама пашукаю тут вялікую. Опа, все, яна спусцілася. Тады крышталёвыя шахты будзем даследаваць на наступным стрыме. А на сёння тады, зараз я дачытаю тое, што Клев кажа, і так, маці казала мне, што пасля таго, як мы пакінулі выспу, Крэс закапала
Так. Выкапала цэлы ярд на нашым новым доме, спадзяючыся знайсці крышталёвыя шахты. Бедныя матуліны гідрангі. Я спадзяюся, што мне не прыйдзецца браць рыдлёўку і каб знайсці наступную падказку. Што ж, тады даследаванне прыцягнем наступным разам. Я нават не буду спускацца, каб пакінуць гэта таямніцай. Тады так. Ага, пачалася новая частка. Вось крышталёвыя шахты. Тады на сёння ўжо скончым. Вялікі дзякуй, што прыйшлі на мой стрым. Я спадзяюся, што вы так жа сумавалі па стрымах, як і я сумавала па магчымасці стрыміць. Нагадваю, што цяпер за прагляд стрымаў вы атрымліваеце пёркі, а за пёркі зможаце атрымаць узнагароды, якія я падключу на наступным стрыме. А на сёння тады ўсё. Вялікі дзякуй, што прыйшлі, і да новых сустрэч і да пабачэння. Была вельмі радая вас усіх пабачыць.